Чаму цяпер давялося яму асабіста кіраўніку ЦРУ ляцець у Маскву, а, напрыклад, не вырашыць гэтае пытанне на дыпламатычным узроўні? Спадар Ігар, і пра што тады яны маглі гаварыць? Давайте пачнем з таго, што такія візіты гэта сапраўды не палітычны візіт. Гэта візіт кіраўніка выведкі. Адпаведна, ключавы пасыл. Мы ведаем пра тое, што вы нешта робіце, і мы хочам, каб вы ведалі, што мы ведаем. Таму гэта не пра там вялікія палітычныя дамоўленасці, гэта не пра вялікія там нейкія мірныя дамовы ці перамовы, ні ў якім разе. Гэта тактычныя рэчы, але вельмі важна, каб кіраўнік адной са спецслужб прыехаў наўпрост да кіраўніка другой спецслужбы. Бо з 10-го году, давайте так, быў візіт напрыканцы 13-го году перад расійскай анексіяй Крыма. Быў візіт 16-го году, калі спецслужбы фактычна дамаўляліся і размяжоўвалі сферы дзейнасці ў Сірыі і дамаўлялись пра супольную барацьбу супраць ісламскай дзяржавы. Сярод іншага, пра прыцягненне корпуса вартавых ісламскай рэвалюцыі, чытай, Ірану, як саюзніка ЗША в Іраку. Таму што зараз мала хто памятае, але до 2018 года, до таго моманту, як Трамп разарваў ядерную дамову з Іранам, Іран быў саюзнікам Злучаных Штатаў Амерыкі па барацьбе супраць ісламскай дзяржавы. Напрыклад, іранскі горад Масул вызвалялі амерыканскія марскія пехацінцы і корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі. Наступны візіт быў 21 год, калі Злучаныя Штаты Амерыкі паведамілі, што яны маюць інфармацыю, што Расія рыхтуе ўварванне ў Украіну, і зараз новы. Таму гаварыць пра тое, што гэта пра нейкія там глобальныя мірныя перамовы ці контуры заканчэння вайны не выпадае. Не. Гэта хутчэй альбо чырвонай лініі, вось менавіта, што бакі мусяць не рабіць, каб не адбылося маштабаванне вайны. Таму тут можа быць пытанне Балты, тут можа быць пытанне правакацыі на Шпіцбергене і гэтак далей. Раз. Першая тэма. А другая тэма, гэта вельмі важна, она наўпрост не павязана з Украінаю. Гэта пытанне амерыкана-іранскай вайны, дакладней агрэсіі Ізраіля і Злучаных Штатаў Амерыкі супраць Ірану. Таму што простага выхаду з гэтай вайны зараз няма, і тэарэтычна бакі гатовыя на дамоўленасці, Злучаныя Штаты нават гатовыя за гэта ўсё плаціць, але пытанне, што бакам патрэбна, абодвум бакам, умоўна гісторыя перамогі. І для адміністрацыі Трампа гісторыя перамогі гэта перадача Іранам камусьці з запасу збагачанага ўрану. І вот тут ёсць пэўная праблема, таму што проста перадача Злучаных Штатаў Амерыкі нават за грошы, гэта не будзе гісторыя перамогі для Ірану, таму што вымушаны былі аддаць свайму ворагу. Перадача Кітаю, як альбо Пакістану, як краінам быццам бы нейтральным, але гэта краіны, якія ёсць канкурэнт, першы Кітай, гэта канкурэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Таксама не выпадае, гэта для Вашынгтона тады не ёсць гісторыя перамогі. Расія можа быць адной з такіх краін, тым болей, што у Расіі ёсць і працуючыя дамовы па пераробцы збагачанага ўрана, маю на ўвазе амерыкана-расійскія дамовы, якія не разарваныя. Але тут пытанне расійска-украінскай вайны і канфлікту між Расіяй і Еўрапейскім Саюзам. Таму гэта таксама было такое палітычнае пытанне. Гэта маглі абмяркоўваць. Інфармацыя пра вызваленне аднаго сумна ўзятага амерыканскага грамадзяніна гэта не ўзровень кіраўніка цэнтральна-разведвальнага ўправлення. Проста гэта не ягоны ўзровень. За адным выключэннем, калі гэта быў там кіраўнік рэальна амерыканскай рэзідэнтуры на всю Расію, што малаверагодна. І яшчэ адна тэма, гэта цалкам можа быць, гэта абмеркаванне перамір'я, магчымага перамір'я на вадзе. Гэта азначае спыненне атак на парты, на караблі ў Чорным, магчыма, Азоўскім моры. Гэта ўжо расійска-украінская вайна. Так. Шмат тэмаў, спадар Ігар, шмат тэмаў. Мы тут з Беларусі, і думаючы пра аўдыторыю ў Беларусі, чакаем на восень, якія пакасці можа з боку Расіі так у нашым рэгіёне зноў адбыцца, бо і так краіна жыве тымі вайсковымі пастаяннымі зборамі, а ў нас такая хада рэчаў у Беларусі цяпер, што
што адбываецца на дзяржаўным узроўні ў рассіі, рэхам адразу адбіваецца і ў Беларусі, таму нам цікавы перадусім вось гэты сцэнар магчымага абвастрэння эскалацыі расійскай вайсковай на тэрыторыі Еўропы, ці то краін Балтыі, так, ці то мы ўжо ведаем і так пра дзіўныя інцыдэнты там у аэрапорце ў Нямеччыне, зброевы завод у Італіі. Як вы ну і таксама канкрэтныя пагрозы з боку Лаўрова і Медведзева, таго ж Пуціна нават гучаць датычна краінам, которые падтрымліваюць Украіну, так, зброяй і так далей. І таму тут, ну, для нас, нам так здаецца, самае відавочнае, што так, сапраўды нейкія чырвоныя лініі Расія мае намер перакрочыць чарговы раз датычна вось эскалацыі ў Еўропе. Як вы дапускаеце, наколькі верагодны такі сцэнар, улічваючы вось цяперашнюю менавіта хаду вайны? Ну, дыверсійныя спробы рабіць дыверсіі на еўрапейскіх заводах, яны працягнуцца. Іх проста будзе болей. Ну, вось спробы рабіць дыверсіі на нейкіх аб'ектах інфраструктуры, так. Прычым часта густа гэта могуць быць дыверсіі, умоўна кажучы, з залучэннем грамадзян і іншых дзяржаў, то бишь не Расійскай Федэрацыі. Гэта можа быць. Калі мы гаворым пра вайсковыя нейкія правакацыі на мяжы, ну, я не думаю, што гэта будзе датычна Польшы. Таму што зараз няма такіх сілаў, каб выходзіць у канфрантацыю з Польшай, плюс у выпадку Польшы ўсё ж такі рэакцыя Злучаных Штатаў Амерыкі і іх руснікаў па НАТО, она будзе больш хуткай. А калі казаць пра канфрантацыю і нейкія правакацыі што да Літоўскай рэспублікі, ну, амаль тое ж сама, толькі тут драйверам проста аказання дапамогі будзе Польша. Эстонія, адпаведна, ёсць хуткая рэакцыя Фінляндыі. Ну і застаецца Латвія. Тым болей, што калі паглядзець зараз расійскую прапаганду афіляваную з беларускую, то з усіх краінаў Балты Латвію робяць, ну, ці не найбольш такой дэманічнай краінай. Ну і апошнія месяцы міграцыйны крызіс з боку Беларусі на межах еўразвязу назіраецца толькі з Латвіяй. Там каласальны рост, там тысячы спробаў пранікнення мігрантаў у гэтую краіну. У Літве нашмат менш, а ў Польшы амаль няма. Ну, з Польшай ёсць перамоўны трэк з Літвой будзе, ёсць надзея, скажем так, на аднаўленне транзіту. То бок Латвія. Вы кажаце, што Латвія гэта такое, ну, слабое звено ў гэтай гісторыі? Ну, таму што, па-першае, ёсць кампактнае пражыванне неграмадзянаў, б, адсутнасць вялікіх груповак войскаў, в, цяжкасць у рэакцыі з боку, назовем так, моцных суседзяў, таму што, яшчэ раз, для Польшы ключавой гэта Літоўская рэспубліка, для Фінляндыі ключавой Эстонія. Латвія выпадае з гэтай формы. Спадар Ігар, ну то вось падышлі мы да гэтага пытання. Маем больш-менш так уяўленне, якія могуць сцэнары падзеяў развівацца. Лукашенко ўжо публічна адхрысціўся ад наўпроставага ўдзелу ў вайне, у інтэрв'ю Аля Рабі, яшчэ на пачатку лета. Якім чынам Расія можа яшчэ выкарыстаць Беларусь у такой гісторыі? Ці сапраўды Пуцін, ну раз Лукашенко кажа, што не хоча, і сам Лукашенко казаў, што Пуцін пагадзіўся, што Беларусь не трэба выкарыстоўваць у вайне, то можа і ў межах вось гэтых правакацый Беларусь не будуць выкарыстоўваць, ці ніхто і пытацца не будзе. Як вы цяпер бачыце пагрозы менавіта для нашай краіны? Калі правакацыя пад чужым сцягам, альбо калі гэта адмыслова робіцца, то на гэта могуць рабіць самі расейцы, напрыклад, выкарыстоўваць часткова беларускую тэрыторыю, у тым ліку для таго, каб сарваць нейкія перамоўныя трэкі Лукашэнкі па нармалізацыі адносін з краінамі захаду, допустим. Гэта можа быць, таму што давайце узгадаем 22 год, ну, нечым падобную сітуацыю, калі стаяла пытанне вывозу украінскага зерня. Калі афіцыйны Мінск спрабаваў нейкім чынам згуляць так, дыстанцавацца ад Масквы, заадно адкрыць сабе магчымасці для транзіту. Калі мы гаварылі пра магчымасць вывозу чыгункай да партоў Літоўскай рэспублікі. Ну, гэта двойчы падымалася. Першы раз у жніўні. У жніўні месяц пасля таго, гэта было паднята Лукашэнкам праз 2 дні, калі Лукашенко палецеў у Расію, на тэрыторыю Беларусі залецелі Ту-95 і выпусцілі ракеты па ўкраіне. Памятаеце вось гэтыя работы ці браці? Так. Пытанне ў тым, што Беларусь не ёсць пускавым рубежом для гэтых самалётаў.
з вайсковага гледзяшча гэта абсалютна дурная ідэя, пазбаўленая логікі. Але гэта была палітычная дэманстрацыя, таму што да гэтага некалькі месяцаў ракеты з тэрыторыі Беларусі ўжо не ляцелі. Наступны праз 1,5 месяцы гэтае ж самае пытанне было паднятае генеральным сакратаром Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Зноў праходзіць 1,5 дні, зноў залетаюць той ж самыя сушкі, зноў залп па ўкраіне. І гэта была такая дэманстрацыя, што ў прынцыпе Мінску верыць няма чаго, таму што не можа кантраляваць нават уласную тэрыторыю. І ў выпадку нейкай эскалацыі з Латвіі проста падобныя кшталту правакацыі, гэта не абавязкова вайсковыя сілы, гэта можа быць мігранты, гэта могуць быць нейкія парамілітарныя фармаванні, штосьці падобнае можа быць, прычым не столькі з гледзяшча нейкіх тактычных перавагаў, што важна менавіта беларуская тэрыторыя, з гледзяшча проста сярод іншага і не даць выслізнуць аднаму асобна ўзятаму вусатаму беларусу з абдымкаў Пуціна. Так.